Добрый день. Я перакладаю апавяданні ў Генры са зборніка «4 мільёны» для новай кнігі серыі «Амерыканка». І зараз я прачытаю адну з іх з нязначнымі скарачэннямі. Апавяданне называецца «Каліф, Купідон і куранты». Курфюрст Міхаэль, валадар Валілуны, сядзеў на любімай лаве ў парку. Прахалода вераснёвага вечару бадзёрыла яго нутро не горш за выдатнае віно. Лавы былі амаль не занятыя. Паркавыя гуляйкі з іх застаялай крывёй адразу ж улоўліваюць халадок ранняй восені і бегуць ад яго па дамах. Над дрэвамі на вежы старасвецкага грамадскага будынка гарэў вялікі, круглы і зіхоткі цыферблат падсвечаных курантаў. Абутак курфюрста Міхаэля знасіўся так, што яго не ўратаваў бы і самы старанны шавец. Старызнік адмовіўся ад любых перамоў наконт яго адзення. Двухтыднёвае шчацінне на курфюрставым твары было шэрае, карычневае, чырвонае, зеленавата-жоўтае, быццам ахвяраванне на яго збіралі ў гардэробе аперэтычнага хору. У свеце не існавала чалавека, багатага настолькі, каб насіць такі жудасны капялюш. Курфюрст Міхаэль сядзеў на любімай лаве і усміхаўся. Яго забаўляла думка, што ён дастаткова заможны, каб, як толькі яму захочацца, купіць любы з гэтых гурвасткіх і шчыльна паміж сабой спаяных асабнякоў з асветленымі вокнамі. Ён мог памерацца скарбамі, золатам, экіпажамі, каштоўнымі камянямі і творамі мастацтва, маёнткамі і землямі, з любым крэзам пыхлівага Манхэттана. І гэта было б далёка не ўсё, чым ён валодаў. Але курфюрст жадаў сядзець на лаве ў парку ў выцвелых лахманах, бо ён пакаштаваў плоду з дрэва жыцця і, адчуўшы ў роце яго горыч, пакінуў на час эдэм, каб шукаць адхлання бліжэй да безабароннага сэрца, што пульсуе ў грудзях гэтага свету. Такія думкі млява луналі ў галаве курфюрста Міхаэля. Ён любіў вось так гультаявата вывучаць чалавечы род, апрануўшыся як самы ўбогі з паркавых жабракоў. У альтруізме ён знаходзіў больш радасці, чым у сваім багацці, тытуле і бясконцых уцехах, якія дарыла яму жыццё. Найвялікшым задавальненнем і суцяшэннем было для яго змякчаць чалавечае гора. Калі погляд курфюрста Міхаэля спыніўся на цыферблаце вялікіх курантаў, што зіхцеў на вежы, яго нязменная альтруістычная усмешка набыла лёгкае адценне агіды. Вялікія думкі з'явіліся ў курфюрста, і ён, як заўсёды, пакачаў галавой, разважаючы пра залежнасць свету ад дэспатычнай меркі часу. Яго так засмучалі людзі, якія прыходзілі сюды і сыходзілі ў спешцы і жаху, падпарадкоўваючыся рухам маленькіх металічных стрэлак. Неўзабаве ў парку з'явіўся маладзён у вечаровым касцюме і сеў за дзве лавы ад курфюрста. Паўгадзіну ён з нервовай паспешнасцю курыў цыгары, а затым пачаў глядзець на цыферблат падсвечаных курантаў, што ўзвышаліся над дрэвамі. Было відавочна, што ён у замяшанні, і курфюрст са смуткам адзначыў, што яно неяк звязанае з павольным рухам стрэлак. Яго высокасць узняўся і рушыў туды, дзе сядзеў маладзён. «Даруйце, што турбую», — сказаў курфюрст, «але я заўважыў, што ў вашай душы пануе непакой. Каб залагодзіць вольнасць, з якой я дазволіў сабе да вас звярнуцца, дадам, што я курфюрст Міхаэль, гаспадар і спадкаемца Валілуны. Мой выгляд, вядома, падказаў вам, што я тут інкогніта. Ёсць у мяне такая прыхамаць — прапаноўваць дапамогу тым, каго я лічу яе вартым. Магчыма, справа, якая вас так яўна засмучае, якраз з тых, якія лягчэй улагоджваюцца сумеснымі высілкамі». Маладзён весела падняў вочы на курфюрста і пагадзіўся на мімалётную забаву. «Маё шанаванне, ваша мосць!» — дабрадушна адгукнуўся ён. «Вядома, я заўважыў, што вы інкогніта. Я ўдзячны за прапанову дапамагчы, аднак не ўяўляю, чым ваша ўмяшанне можа мне пасадзейнічаць. Справа, як вы разумееце, прыватная. Але ўсё адно дзякуй». Курфюрст Міхаэль сеў побач. «Гадзіннікі», — сказаў ён, — «як гэта кайданы на нагах чалавецтва. Я назіраў, як настойліва вы паглядаеце на куранты. Іх цыферблат, твар тырана, іх стрэлкі, рукі шулера, што прызначыў вам сустрэчу, каб загубіць вас. А іх лічбы маняць гэтак жа, як нумары ў латарэі. Прашу вас, адрыньце прыніжальныя путы. Годзе падпарадкоўваць жыццё бяздушнай машыне з медзі і сталі». «Я і не падпарадкоўваю», — адказаў маладзён. «Звычайна нашу свой гадзіннік. Акрамя тых выпадкаў, калі на мне гэтыя ўрачыстыя анучы. Я ведаю чалавечую натуру не горш, чым прыроду дрэў і травы», — сур'ёзна і годна прамовіў курфюрст. «У свеце знойдзецца няшмат гаротнікаў, чые мукі я не мог бы змякчыць ці адолець. Малю вас, прыміце маю параду ці дапамогу. Не дайце усумніцца мне ў розуме, пра які сведчыць ваш твар. Не мяркуйце выключна з майго аблічча пра маю здольнасць справіцца з вашымі турботамі». Маладзён зноў зірнуў на куранты і нахмурыўся. Яго погляд адарваўся ад зіхоткага вымяральніка часу і засяродзіўся на 4-павярховым цагляным будынку, адным з шэрагу дамоў насупраць. Шторы на вокнах былі апушчаныя, і скрозь іх у многіх пакоях прабівалася цьмянае святло.
«Без 10:09!» – ускликнуў маладзён з нецярплівым жэстам адчаю. Ён павярнуўся дадому спінай і зрабіў пару паспешлівых крокаў у процілеглы бок. «Пачакайце!» – загадаў яму курфюрст Міхаэль так пераканаўча, што няшчасны, горка усміхнуўшыся, тут жа рэзка развярнуўся. «Даю яшчэ 10 хвілін і сыходжу», – прамармытаў ён і гучна звярнуўся да курфюрста. «Я далучаюся да вашых праклёнаў у адрас гадзіннікаў, прыяцелю, і ў дадатак у адрас усіх жанчын». «Сядьце», – спакойна сказаў курфюрст. «Вашага дадатку я не прымаю. Жанчыны – прыродныя ворагі гадзіннікаў і, адпаведна, паплечніцы тых, што шукаюць вызвалення ад гэтых пачвар, якія адмяраюць нашы вар'яцтвы і абмяжоўваюць нашы ўцехі. Калі вы ўжо даверыліся мне, то прашу, раскажыце сваю гісторыю». Маладзён з безразважным смехам плюхнуўся на лаву. «Раскажу, ваша мосць», – з насмешлівай пашанай сказаў ён. «Бачыце вунь той дом? Там наверсе яшчэ гараць 3 вокны. Дык вось, а 6:00 вечара я стаяў там з юнай лэдзі, з якой заручаны. Прабачце, быў заручаны. Я зрабіў памылку, мой дарагі курфюрст, павёў сябе паскудна, і яна пра гэта дазналася. Вядома, я спадзяваўся на дараванне, мы заўсёды спадзяемся, што жанчыны нам даруюць, праўда ж, курфюрст?» «Мне патрэбны час, каб падумаць», – сказала яна. «Але я дакладна магу сказаць, я або цалкам табе дарую, альбо ніколі больш не захачу цябе бачыць. А палове 9:00, роўна а палове 9:00, назірай за верхнім акном пасярэдзіне, на апошнім паверсе. Калі я вырашу дараваць, то вывешу там белы шаўковы шалік. Ведай тады, усё застанецца як раней, і ты можаш прыходзіць да мяне. Калі ж шаліка не будзе, лічы, што паміж намі ўсё назаўжды скончылася». Вось чаму, горка закончыў маладзён, я і гляджу на гадзіннік. Час, калі яна мусіла падаць сігнал, мінуў 23 хвіліны таму. Дык ці дзіва, што я крыху расстроены, мой курфюрст Шчаціння і Лахманоў. «Дазвольце паўтарыць вам», – сказаў курфюрст Міхаэль роўным, добра мадуляваным голасам. «Жанчыны – прыродныя ворагі гадзіннікаў. Гадзіннікі – гэта зло, жанчыны – блаславення. Сігнал яшчэ можа з'явіцца». «Не можа, яснавяльможны пане», – у адчайні склікнуў маладзён. «Вы проста не ведаеце Мэрыян. Яна вельмі пунктуальная, да хвіліны. Менавіта гэтым яна мяне адразу і скарыла. Гарбуз мне, а не шалік. Я ўжо 8:31 мусіў зразумець, што ўваліўся ў выкапаную для сябе яму. Сёння ж у 11:45 рушу на захад. Дабранач, курфюрст». Курфюрст Міхаэль з разуменнем усміхнуўся сваёй загадкавай і пяшчотнай усмешкай і схапіў маладзёна за рукаво паліто. «Пачакайце», – урачыста прамовіў ён, – «пакуль праб'юць куранты. Сваімі багаццямі і ведамі і ўладай я пераўзыходжу большасць людзей, але калі б'е гадзіннік, мне страшна. Застаньцеся да таго часу са мной. Гэтая жанчына будзе вашай. Вось вам слова гаспадара і спадкаемцы Валілуны. У дзень вашага вяселля я падару вам $100,000 і палац на Гудзоне. Але ў гэтым палацы не мусіць быць гадзіннікаў, яны адмяраюць нашы вар'яцтвы і абмяжоўваюць нашы ўцехі. Вы згодны?» «Безумоўна, весела», – сказаў маладзён. «Яны ж нязносныя, заўсёды цікаюць і б'юць і выкрываюць спазненне на абед». Ён зноў кінуў погляд на куранты. Стрэлкі паказвалі без 3:09. «Мабыць, я трошкі пасплю», – сказаў курфюрст Міхаэль. Дзень быў утомны. І ён з выглядам чалавека, які ўжо не раз рабіў гэта, расцягнуўся на лаве. «Вы зможаце знайсці мяне ў гэтым парку любы пагодны вечар», – сказаў курфюрст скрозь дрымоту. «Прыходзьце сюды, калі прызначыце дзень вяселля, і я дам вам чэк на абяцаную суму». «Дзякуй, ваша мосць», – сур'ёзным тонам адгукнуўся маладзён. «Не падобна, што мне спатрэбіцца палац на Гудзоне, але я ўсё адно цаню вашу прапанову». Курфюрст Міхаэль занурыўся ў глыбокі сон. Зношаны капялюш скаціўся з лавы на зямлю. Маладзён падняў яго, паклаў на брудны твар і перасунуў адну з вычварна раскінутых канечнасцей у зручнейшую пазіцыю. «Небарака», – сказаў ён і шчыльней захінуў абадранымі адзежынамі грудзі курфюрста. А 9:00 з вежы пачуўся нечакана звонкі бой курантаў. Маладзён зноў уздыхнуў, павярнуўся, каб апошні раз зірнуць на дом сваіх няздзейсненых надзей, і пракрычаў паганскія словы свяшчэннага экстазу. Бо ў сярэднім верхнім акне ў прыцемку расцвіў беласнежны хвалісты трапяткі чароўны і боскі сімвал даравання і абяцанай радасці. Міма прайшоў абывацель, пульхны і утульны. Ён спяшаўся дадому і не ведаў, колькі шчасця могуць прынесці трапяткія шаўковыя шалікі на ўскрайку цьмяна асветленых паркаў. «Не падкажаце, якая гадзіна, сэр?» – спытаў маладзён, і праніклівы абывацель, упэўнены, што яго гадзіннік у бяспецы, выцягнуў яго і абвясціў. 9:29, сэр». Затым ён па звычцы зірнуў на куранты і ўскрыкнуў. «Божа мой, ды яны на паўгадзіны спяшаюцца! Я бачу такое першы раз за 10 гадоў!» Але абывацель ужо размаўляў з пустатой. Павярнуўшыся, ён убачыў, як яго суразмоўца імклівым ценем знікае ў кірунку дома, дзе наверсе гараць 3 вокны.
Раніцай у парк зазірнулі з заўсёдным абходам двое паліцэйскіх. Парк быў бязлюдны, калі не лічыць няхайнага гаротніка, які спаў, раскінуўшыся на лаве. Паліцэйскія спыніліся і паглядзелі на яго. «Гэта ж дымакур Майк», — сказаў адзін з іх. «Курыць тут штовечар усякае паскудства. Туляецца ў парку ўжо гадоў 20. Думаю, неўзабаве скапыціцца». Другі паліцэйскі нахіліўся і прыгледзеўся да чагосьці скурчанага ў руцэ жабрака. «Бач ты», — усклікнуў ён, — «наш Майк надымакурыў $500. Хацеў бы я ведаць, якім дурманам можна столькі напыхкаць». І затым шлёп-шлёп-шлёп. Дубінкі рэалізму прайшліся па падносках курфюрста Міхаэля, валадара Валілуны. Дзякуй за ўвагу.